разгледзім Слова Божае ў проповеди «Будучыня неба» и «Будучыня свету». 여러분과 함께 하나님 말씀 상고하는 시간 가져보도록 하겠습니다. Адбылася сустрэча з самымі ўплывовымі лідарамі. 모여서 사교 모임을 이제 가졌다고 합니다. Гаварылі пераважна пра будучыню. 대화 중에 하나가 미래에 대한 것. Што будзе з гэтым 이 светам? 세상은 어떻게 될 것인가? Як далёка зойдуць тэхналогіі? 기술 발전은 어디까지 갈 것인가? Як зменіцца наша жыцця? 우리 인간의 삶은 어떻게 변한가? Такім чынам яны абмяркоўвалі будучыню. 이어졌다라고 합니다. 자, 이런 Пачуўшы гэта, я падумаў, якой будзе наша будучыня. 우리의 미래는 과연 어떨까? Усе, хіба вам не цікава? Нават у паўсядзёння, параўнаўшы жыццё цяпер і 10 гадоў таму, шмат што змянілася. 어떤 생활을 비교해 보면 많은 것이 지금 달라져 있습니다. 과거에는 굉장히 Прафесіі, якія былі папулярныя ў мінулым, цяпер лічацца менш важнымі. 중요하게 여겨지지 않는 이런 어떤 현상들도 많이 빚어지고 있습니다. З прыходам штучнага інтэлекту ў жыццё чалавека будучыня чалавецтва становіцца больш абмежаванай. 자꾸만 이제 들어오다가 보니까 사람의 미래는 점점 모든 것이 좁아질 수밖에 없습니다. 지금 Як вы думаеце, якая аперацыя цяпер даражэйшая? Зробленая чалавекам ці штучным інтэлектам або машынай? AI나 이런 기계들이 수술하는 수술비가 높을까요? 이 기계가 하는 Хірургія з дапамогай машын значна дакладнейшая. 훨씬 더 그 실수율을 낮출 수가 있고 기계는 Хірургія з штучным інтэлектам лічыцца вельмі перспектыўнай. 이것도 유력한 그런 어떤 수술로 알고 있습니다. Аднак яно яшчэ не распаўсюджана. 보편적으로 보급이 되지 않아서 그렇죠. Людзі пачалі адставаць. 그게 이제 사람이 벌써 이제 밀리기 시작합니다. 언젠가 Штучны інтэлект ужо гуляў у го супраць чалавека. Ці не так? AI가 바둑을 한번 둔 적이 있었죠. 전 Пра гэта шмат гаварылі ў навінах. 뉴스로 회자된 적이 있었습니다. Думалі, чалавек пераможа, але ён прайграў усе гульні, акрамя адной. 사람이 이긴 그런 어떤 기록을 남겼습니다. З таго часу штучны інтэлект глыбока інтэграваны ў наша жыццё. 이 삶 속에 너무나도 지금 깊숙이 침투하고 있습니다. 자, 이러다 Штучны 보니까 інтэлект робіць усё кадаванне і тэхнічную працу эксперт, 컴퓨터 전문가들이 했던 이런 기술들이 AI가 전부 하니까 미국 Таму ў сіліконавай даліне США і іншых краінах звальняюць людзей. 그런 직종에 있는 사람들을 퇴직을 시킵니다. 다시 말해서 Проста як машыны ўплываюць на людзей. 전부 어떻게 합니까? 전부 지금 Цяпер яны ўсё замяняюць. 미래를 Яны паказваюць нам такую будучыню. 주는 겁니다. 하나님께서 Таму нам 내 трэба падумаць, 세상의 일을 чаму Бог кажа, не прывязвайцеся да зямнога. 정말 우리가 한번 생각해 봐야 될 어떤 부분이 아닌가 하는 생각이 듭니다. 자, 병원도 Медыкі ўжо пачалі адставаць. 열리기 시작하죠. А як жа ў войску? 군대는 또 어떻습니까? 과거에 У мінулым колькасць салдат часта была паказчыкам ваеннай перавагі. 모든 국가에서 그 군대의 어떤 힘의 우위를 결정하는 지표로 많이 삼았습니다. Аднак хіба мы не бачым, як робаты, сабакі ды іншыя робаты замяняюць людзі? 많이 만들어서 사람의 어떤 부족한 부분들을 대체하고 있지 않습니까? 제가 오늘 Я 그 тут не для 강연을 лекцыі 위해서 пра штучны 설교 інтэлект. 영상에 쓴 건 아닙니다만 Але, гледзячы ў будучыню, я задумваюся, 과연 인류가 колькі часу засталося да эпохі, калі чалавецтва ўжо не спатрэбіцца. 이런 이제 생각이 들기 때문입니다. 연세가 Пажылыя людзі не жывуць са сваімі дзецьмі, бо не хочуць быць цяжаром. 부모님들이 폐를 안 끼치려고 말이에요. 그렇게 Колькасць пажылых людзей, якія жывуць адны, расце. 또 노인의 인구가 해마다 지금 증가되고 있거든요. Было б добра, каб іх дзеці часцей наведвалі іх і даглядалі за імі, але і самім дзецям цяжка. 자신들도 살아가기에 또 힘겨워서 허덕거리느라고 자주 또 와서 들여다보지도 못합니다. У выніку урад дасылае памочнікаў, але цяпер гэта змяняецца. Ці не так? 이 일조차도 지금
어떻게 바뀌고 있습니까? У Японії усё заміняють роботи. 로봇으로 전부 지금 또 바뀌고 있습니다. Пажылыя гутараць з роботамі. 여러분 AI Калі папрасіць штучны інтэлект, раскажы цікавую гісторыю, ён бы не пярэчыў. 10번이면 І яно раскажа гісторыю кожны раз. 사람한테 Аднак папрасіце чалавека, і ён скажа, чаму вы мяне турбуеце? Ім не даспадобы. Грамадства імкнецца ў гэту будучыню. Нават салдат замяняюць роботамі. 로봇으로 대신하죠. 사람이 필요가 없습니다. Шыі нават праводзяць аперацыі ў бальніцах. AI가 하고 있습니다. Людзі не так ужо і патрэбныя. Зборка аўто амаль не патрабуе людзей. 별로 서지를 않습니다. 사람 서면요. Людзі пратэстуюць, патрабуюць вышэйшай платы. Просяць больш выхадных. 쉬는 날 많이 달라고 하죠. 요거 사람이 Аднак набытая машына працуе нястомна 24 гадзіны на суткі, 365 дзён у год. 24시간 365일 열심히 일합니다. Што ж думаюць уладальнікі бізнесу? 어떻게 생각하겠습니까? Ці наймаць людзей, ці спадзявацца на штучны інтэлект або роботаў. Грамадства ідзе ў гэтым кірунку. Хтосьці падумае, тады, не працуючы, людзі зажывуць камфортна. Гэта няправда, бо людзі страцяць працу. У эпоху штучнага інтэлекту, кажуць, залаты час чалавецтва, час жыцця на зямлі заканчваецца. 굉장히 참 얼마 남지 않았다라고 이 AI 시대에 와서 그런 얘기를 종종 이렇게 듣게 되거든요. Але я не заклікаю вас жыць у песімізме. 삶을 살라고 이렇게 말씀을 드린 것이 아닙니다. Дык хто ж сёння самыя шчаслівыя людзі? Якім жыццём яны жывуць? 살아가는 사람들이 가장 행복할까? Аднойчы я папрасіў штучнага інтэлекту стварыць камп'ютарную графічную анімацыю новага Іерусаліма, ідэальна квадратнага, што сходзіць з нябёсаў. 내려오는 모습을 한번 그 CG로 만들어줘 하니까. І гэта заняло менш за 5 хвілін. Я спытаў у спецыяліста па камп'ютарнай графіцы, колькі часу гэта зойме без штучнага інтэлекту, 활용하지 않고 하게 된다면 어느 정도 걸리냐 하니까. і яны адказалі. На гэта спатрэбіцца некалькі тыдняў. Тое, што шыі робіць за 5 хвілін, чалавек будзе рабіць тыдні. Я таксама папрасіў штучны інтэлект напісаць верш пра ахвярнасць маці. Гэта было так кранальна, што я расплакаўся. Паколькі я люблю паэзію, я прачытаў шмат вершаў пра маці. Аднак такога кранальнага верша я ніколі не чытаў. Такім чынам, штучны інтэлект можа напісаць верш менш, чым за секунду. Калі я пытаюся ў штучнага інтэлекту, я планую наведаць мерапрыемства. Калі ласка, напішыце для мяне прамову. Ён імгненна стварае яе, і яна значна лепшая за тое, што я пішу за некалькі дзён. Дык хто ж будзе наймаць чалавека? Яно добра піша вершы. Яно выдатна піша тэксты песень і складае музыку. Усе мы жывем у такі век. Гэта прымушае мяне думаць, людзі, якія карыстаюцца гэтымі рэчамі, жывуць у новым свеце. Такім чынам, цікава, колькі працягнецца гэты залаты час чалавецтва. Хтосьці кажа 10 гадоў, хтосьці 20, але ў дыскусіях пра чалавецтва няма выразнага заключэння. Аднак, якім бы развітым не стаў штучны інтэлект, ці можа ён напісаць царства нябеснае? Ці заменіць тое, што на небе? Зямное можа замяніць штучны інтэлект, але нябеснае ніколі. Таму самыя мудрыя людзі – это тыя, хто рыхтуецца да царства нябеснага. Дапусцім, чалавек вывучае англійскую ўжо 10 гадоў.
Аднак, калі вы скажаце смартфону, колькі каштуе, ён хутка выдасць англійскі пераклад. Вы старанна вучылі англійскую, каб вывучыць выраз «колькі каштуе». А штучны інтэлект перакладае яго адразу. Перакладае толькі на англійскую. Перакладаецца на іспанскую і партугальскую. Мы жывем у эпоху, калі дзесяткі моў можна перакласці адразу. Што ж будзе з акадэміямі англійскай мовы? Яны зачыняцца. Ці не ўскладняецца будучыня чалавецтва? У будучыні, магчыма, не спатрэбяцца настаўнікі ці школы. Гэта не мая ўласная думка. Гэта тое, як свет бачыць будучыню. Бо калі спытаць у штучнага інтэлекту, ён дае больш падрабязную інфармацыю, чым школы. Калі вы спытаеце ў штучнага інтэлекту, што такое Трафальгарская бітва, ён адразу дасць адказ. Калі вы спытаеце, раскажыце мне пра адмірала І Сунсіна, вам імгненна растлумачыць усё, ад года яго нараджэння да яго дасягненняў і нават падзей часоў правлення караля Сонджо. Ці будуць вучні ўсё яшчэ шукаць настаўнікаў? Гэта будучыня гэтай зямлі. Але якая наша будучыня на шляху да Царства Нябеснага? Цяпер у людзей гламурная праца, але яны ўсё страцяць за штучнага інтэлекту. А мы? Што да нашай будучыні, зазірнуўшы ў Біблію, мы бачым, Бог падрыхтаваў усё для сваіх любімых дзяцей. Мы разумеем, наш Бог бачыць канец. Бацька і маці далі нам вучэнне, каб весці нас у нашмат шчаслівейшы свет. Мы не павінны ўспрымаць гэта толькі як сацыяльную з'яву, а думаць, гэта будучыня людзей на гэтай зямлі. Дык што ж чакае тых, хто пазірае на Царства Нябеснае? Задумаемся про гэта. Чаму Бог правёў ізраільцян праз шматлікія цяжкасці ў пустыні? Каб дабраславіць іх. Хіба ж не ў Бібліі напісана? Паколькі Бог стварыў наша жыццё, каб зрабіць будучыню шчаслівейшай і прывесці да вечнай славы, прашу, каб мы не глядзелі на сучаснасць, а руплем ж імкнуліся ў будучыню. Паглядзім у кнігу Ісаі, раздзел 46, верш 10. У Ісаі, раздзел 46, верш 10, Бог кажа: Я ўзвяшчаю на пачатку, што будзе ў канцы. Ён абвясціў на пачатку, што будзе ў канцы. Паколькі Бог ведае ўсё, Ён кажа: ніколі не збочвай са шляху, а ідзі толькі тым, якім я загадваю табе. Бог не спрабуе прымусіць нас да паслухмянасці. Хутчэй, Ён паказвае нам шлях да дабраславення ў нашай светлай будучыні. Тым не менш, людзі думаюць, ці павінен я жыць паводле Божага слова? Ці не стане жыццё занадта строгім? Калі яны чытаюць Божае Слова, не разумеючы яго, яны памылкова думаюць, што ім не дазваляюць рабіць тое, што яны хочуць. З самага пачатку Бог хацеў даць нам самае шчаслівае жыццё. Бог хацеў даць нам усё самае прыгожае.
Вось чаму Бог вядзе нас шляхам новага запавету. Таму мы павінны з ласкай ісці гэтым шляхам і атрымаць вечную славу нябёсаў. Што будзе, калі штучны інтэлект пачне прапаведаваць? Таму зараз самы час для нас старанна прапаведаваць Евангелле Божае. Калі гэты час пройдзе, усе гэтыя ролі пяройдуць да машын, а не да людзей. Перш чым гэта здарыцца, рабіце ўсё магчымае, калі ў вас ёсць роля і магчымасць. Паглядзім зноў 10 верш. Я ўзвяшчаю на пачатку, што будзе ў канцы, і ад старадаўніх часін тое, што яшчэ не зрабілася. Кажу, мая рада адбудзецца, і ўсё, што мне заўгодна, я зраблю. Бог падрыхтаваў усё на гэтай зямлі, каб выканаць яго волю. Раней раманы пісалі людзі, а цяпер папулярныя штучны інтэлект раманы. Сябры, штучны інтэлект пераймае задачы, якія раней выконвалі людзі. Нядаўна была гучная навіна пра экзамен, дзе адказы пісаў штучны інтэлект. Штучны інтэлект здае тэст на ідэальны бал. У ім усе веды, таму гэта натуральна. Бачачы гэтыя праблемы, мы пытаем, якая будучыня ў тых, хто жыве зямным? І ў тых, хто прагне нябёсаў. Я тут сёння не як выкладчык па штучным інтэлекце, але такая рэальнасць нашага часу. Веды перапаўняюцца. Бо ўсе веды чалавецтва цяпер у камп'ютарах даступныя праз штучны інтэлект. У мінулым веды перадаваліся праз настаўнікоў. Аднак гэта ўжо не так. Насамрэч, калі прафесары чытаюць лекцыі, студэнты ўключаюць штучны інтэлект, правяраюць і кажуць: «Прафесар, дата крыху няправільная». Або «Гэта іншы чалавек». Таму некаторыя прафесары кажуць, цяжка заставацца прафесарам. Спачатку Бог прадбачыў, што чалавецтва будзе жыць у такую эпоху. Таму Бог прыйшоў на гэту зямлю другі раз у эпоху Святога Духа. Нябесны бацька і нябесная маці далі ўсяму чалавецтву шанец атрымаць больш нябесных узнагарод замест свецкай прагнасці, ведаў і гонару. Ці не так? Вось чаму Бог даў адкрыццё раздзел 22 усяму чалавецтву дзеля нашай светлай будучыні. Раздзел 22, верш 17. І дух і нявеста кажуць: «Прыйдзі». Спрагнены, хай прыходзіць. І хто жадае, няхай бярэ ваду жыцця за дарам. Дзеля нашай светлай будучыні Бог прыйшоў на гэту зямлю як дух і нявеста. Бог запрасіў усё чалавецтва прыйсці да духа і нявесты, кажучы: «Калі вы прагнеце, стамеліся, знясілены жыццём, калі хочаце праўды, хто б вы ні былі, прыйдзіце да мяне». Будучыня гэтай зямлі калі-небудзь пакажа свае межы. Аднак штучны інтэлект ніколі не зможа захапіць будучыню Царства Нябеснага. Напэўна, надыдзе час, калі выжывуць толькі тыя, хто спадзяецца на неба і рыхтуецца да яго.
Давайте поглядім на 2 Коринфянам, розділ 3, вірш 6. Розділ 3, вірш 6. Ён даў нам здольнасць быць Ким бить? слугамі нового запавету не літары, а духа, бо літара забівае, а дух творить жыццё. Якую будучыню Бог хоче адкрыць чалавецтву праз новы запавет? Больш не будзе смерці, ні смутку, ні плачу, ні болю, а толькі вечная асалода. Бог дае нам пазнаць новы запавет, каб даць нам свет вечнай і непахіснай славы. Аднак людзі ў свеце лічаць ежу і іншыя справы больш тэрміновымі, тому яны не надаюць гэтаму шмат часу. Дзеля нашай будучыні, калі мы аддаем толькі малую частку сябе, трацім 99% свайго жыцця на зямныя справы і толькі 1% на тое. Што сапраўды важна, то я лічу, што гэта той момант, калі мы павінны задумацца пра свае каштоўнасці. Чаму Бог зрабіў нас слугамі новага запавету? Існуе вялікая воля Бога весці нас да свету без смерці праз новы запавет. Каб даць нам свет, дзе больш не будзе болю і дзе скончыцца ўсе пакуты і смутак, якія мы адчувалі на гэтай зямлі. Бог кажа нам: станьце слугамі новага запавету і абвяшчайце праўду ўсім людзям. Паглядзім у адкрыццё, раздзел 21, верш 4. Паглядзім 4 верш. І ўтрэ Бог кожную слязіну з вачэй іхніх, і смерці не будзе ўжо. Ні плачу, ні енку, ні хваробы ўжо не будзе, бо ранейшае прайшло. І сказаў той, хто сядзеў на троне: што ён робіць? Вось ствару ўсё новае. І кажа мне: Што ён сказаў? Напішы, бо словы гэтыя праўдзівыя і слушныя. Бог сказаў нам прыйсці ў праўду новага запавету, каб адкрыць свет ласкі, дзе больш няма смерці, плачу ці болю. Ці ж не клічуць дух і нявеста чалавецтва: прыйдзіце да мяне. З-за нашай занятасці нам не хапае вольнага часу, і мы часта адчуваем, што ў нас няма часу падумаць пра духоўнае. Але хіба мы не жывем з надзеяй, што заўтра будзе лепш за сёння? Якім я буду ў будучыні? Якім будзе маё жыццё ў будучыні? Калі гаворка ідзе пра будучыню, нам варта перагледзець наш шлях веры. Тыя, хто глядзіць у будучыню гэтай зямлі, з часам сутыкнуцца з абмежаваннямі. Нават калі ўсё на зямлі стане лепшым, яно не будзе нашым навекі. Наша будучыня ў гэтым свеце канчаецца праз 70-80 гадоў. А як жа наша будучыня ў Царстве Нябесным? Яно вечнае. Там няма смерці, ні жалобы. Заўжды там радасць і супакой. Штодня ствараецца новае. Няма там болю, ні смутку. Бог прыйшоў на зямлю, каб адкрыць праўду новага запавету і дараваць нам гэты каштоўны свет. Тым не менш, мы кажам: я чуў гэта ад пастара, я праверыў гэта на YouTube і даведаўся пра гэта падчас вывучэння Бібліі. Такім чынам, я шмат ведаю. Мы не павінны так думаць.
Каб сатана не забраў гэтай праўды, айцец і маці схавалі яе ў прыпавесцях, прароцтвах і гісторыі, ахінуўшы ў шмат слаёў, каб толькі дзеці нябёсаў зразумелі яе сапраўдны сэнс. 또 역사라는 포장지, 수많은 포장지에 사서 하늘 자녀들 외에는 진짜 정체를 Таму вучні сказалі Ісусу, было б прасцей, каб ты проста сказаў, што А ёсць А, а Б ёсць Б. A는 A이고 B는 B다. А, ты прымушаеш людзей гадаць, гэта тое ці тое ёсць гэта. 이것이 그것인가 그것이 이것인가. Яны спыталі, чаму ты гаворыш прыпавесцямі? Ён сказаў яму адказ, таму што вам дадзена ведаць таямніцы Царства Нябеснага, а ім не дадзена. Мы атрымалі такія прывілеі, і Божая ласка дзейнічае. 수많은 어떤 하나님의 은혜가 작동하고 있는데도 감사할 줄 모르고 Нельга прымаць гэта як належнае, не дзякаваць і проста хадзіць у царкву без веры. 이런 어떤 우리의 신앙이 돼서는 안 되겠더라. Малюся, каб у Новым годзе мы ўсім сэрцам, душой і розумам любілі Бога, бліжніх, нашых братоў і сясцёр і Евангелле, і ішлі наперад у абноўленую будучыню. 내 형제 자매들을 사랑하고 이 복음을 진실로 사랑하는 어떤 Пяройдзем да 22 раздзела. 우리를 펼쳐갈 수 있는 해가 되었으면 좋겠습니다. Хоць Бог і падрыхтаваў для нас столькі цудоўнага, некаторым не стае веры, і яны глядзяць толькі на цяперашнія абставіны. Гэта засмучае. 가진 것들이 많은데 여기에 대한 믿음이 없이 자꾸만 현실만 바라보게 되는 삶이 때로는 답답하기 그지없습니다. Раздзел 22, верш 1. «І паказаў мне чыстую раку вады жыцця, светлую, як крышталь, якая выплывала ад трона Бога і ягняця. Пасярод вуліцы яго, і па той бок ракі, і па гэты дрэва жыцця, якое 12 разоў родзіць плады, дае на кожны месяц плод свой, і лісце дрэва на ацаленне народаў. І нічога ўжо не будзе праклятага, а трон Бога і ягняці будзе ў ім, і рабы ягоныя будуць служыць яму. І угледзяць аблічча ягонае, і імя ягонае будзе на лобе у іх. І начыня будзе там, і не будуць мець патрэбы ні ў светачы, ні ў святле сонечным, бо Гасподзь Бог асвятляе іх, і будуць валадарыць ва векі вечныя. Усё, гэта наша будучыня. Раз гэта запісана ў Бібліі, нельга гэта ігнараваць. Гэта прароцтва пра нас. Як галоўныя героі гэтага прароцтва, ці жывём мы сёння згодна з Божым прароцтвам? Ці не варта нам задумацца над гэтым? Бог старанна працаваў, рыхтуючы для нас гэту светлую будучыню. Аднак яго дзеці марнуюць час на неправільнае і засяроджваюцца на тым, што знікне. Так ніколі не павінна быць. Таму апостол Павел пакінуў важнае пасланне ў 2 Карынфянам, раздзел 4. Пяройдзем да 2 Карынфянаў 4. Раздзел 4, верш 16. Таму мы не маркоцімся, але калі вонкавы наш чалавек і тлее, дык унутраны дзень у дзень абнаўляецца. Бо нядоўгая лёгкая, маленькія нягоды. Пакута наша нараджае ў бязмерным багацці вечную славу. Калі мы глядзім не на бачнае, а на што мы глядзім? Небачнае. Што гэта значыць? Хіба гэта не азначае нябесныя рэчы? Бо бачнае часовае, а нябачнае, як тое, што небачнае, вечнае. Калі мы ведаем будучыню, якую падрыхтаваў нам Бог, і жывем з гэтым, то якім бы цяжкім ні было жыццё, яно не будзе цяжарам. Мы атрымаем у спадчыну свет славы і слаўнай абяцанні. Нельга лічыць гэтыя абяцанні проста словамі ў Бібліі. Гэта стане рэальнасцю.
Малюся, каб вы з гэтай верай ласкава сустрэлі Новы год, падрыхтаваны для нас айцом і маці. У Габрэяў 11 раздзел шмат сведчанняў пра веру. Паглядзім на Габрэяў 11:6. А без веры дагадзіць Богу немагчыма. Хіба гэта не так напісана? У свету ёсць будучыня, але Бог падрыхтаваў будучыню і для сваіх дзяцей. Нам патрэбна моцная вера ў будучыню. Святыя ранняй царквы цярпелі пераслед. Іх аддавалі львам у рымскіх амфітэатрах і спальвалі як жывыя паходні. Тым не менш, яны не шкадавалі аб тым жыцці. У чым была прычына? Це не з-за будучыні, якую ім абяцаў Бог. Бо ў іх была вера. Тыя, хто не мае веры ў будучыню, не могуць весці належнае жыццё веры, не нават належна жыць у гэтым свеце. Дагодзім Богу ў 2026 годзе. Наша праўдзівая будучыня – ласкавае, слаўнае Царства Нябеснае, дзе больш няма смерці і болю. Як напісана ў 1 Карынфянаў, раздзел 2, будзем з верай смела ісці наперад, думаючы пра славу Бога Элахіма, які падрыхтаваў вечную будучыню ў свеце, якога вока не бачыла, вуха не чула і на сэрца не прыходзіла. Калі нашая вера ў будучыню слабее, слабее і здольнасць дзейнічаць. Што адбудзецца, калі вера чалавека ў будучыню будзе такой жа моцнай, як у Ісуса? Што б яны сказалі пра моцную крэпасць Ерыхо? Яны мелі б веру сказаць: «Яны наш хлеб». Ісус верыў у пераможную будучыню, якую Бог падрыхтаваў ім. Паколькі іншыя не верылі ў будучыню, абяцаную Богам, яны казалі: «Яны занадта вялікія, мы як конікі, а яны як волаты». Тыя, хто не верыў у будучыню, падрыхтаваную Богам, казалі гэта. Паколькі іх вера не была вартай уваходу ў Ханаан, усе яны загінулі ў пустыні. Чаму нас вучыць 1 Карынфянаў, раздзел 10, паказваючы іх сітуацыю як прыклад? Яно вучыць не быць падобнымі на іх. Не будзьце як яны, неразумнымі, без веры ў будучыню, якую падрыхтаваў вам Бог. Хіба не таму ўсё гэта было запісана ў Бібліі? Якая будучыня чакае людзей на гэтай зямлі? Тады да якой будучыні мы імкнёмся? Якая будучыня нас чакае? Ісус, Навін і Халеў моцна верылі ў будучыню. Таму яны цвёрда стаялі перад іншымі і казалі: «Яны наш хлеб, з намі Бог». Іх абарона знікла. Хіба не вера дазваляла ім гаварыць упэўнена? Нашы любімыя члены сям'і Сіона, я прашу, каб у 2026 годзе мы маглі ісці наперад з верай у будучыню, якую Бог падрыхтаваў для нас, і ў асяроддзе, якое Ён стварыў для нас. З надзеяй, што вы атрымалі шмат ласкі, завяршаю сённяшнюю пропаведь. Вялікі дзякуй.